скрыпта, падобная да егіпецкай піраміды, саркафагі са старажытнымі пахаваннямі і нават вярблюды. Гэтую экзотыку мы знайшлі не ў Афрыцы ці Азіі, а ў беларускім палесі. Дакладней, у старажытным, вельмі цікавым і нават парадаксальным горадзе Тураве, гісторыя якога авеяна міфамі і легендамі. І нават сёння тут шмат таямніц, містычных і цудадзейных з'яў. Напрыклад, у Тураве з зямлі растуць каменныя крыжы, якія, па словах шматлікіх паломнікаў, здольныя вылечыць ад цяжкіх хвароб. Таксама ў Тураў прыязджаюць, каб памаліцца іконам, якія тут пачынаюць аднаўляцца і нават міратачыць. Але ж у першую чаргу Тураў – гэта горад-музей, дзе амаль на кожнай вулачцы можна сустрэць гістарычны артэфакт. А каб паглядзець на лепшыя і самыя цікавыя археалагічныя каштоўнасці, трэба завітаць у музей. Гэта мы з вамі і зробім. Пачнём нашу экскурсію па старажытным Тураве з краязнаўчага музея, аднаго з найстарэйшых музеяў Гомельскай вобласці. Дарэчы, цікавая скрыпта, што ўзвышаецца на гары, гэта філіял краязнаўчага музея пад назвай гістарычна-археалагічны комплекс «Старажытны Тураў». У ім размешчаны падмурак царквы 12 стагоддзя, якая ці была разбурана землятрусам, ці развалілася сама ад непрафесійнага будаўніцтва. Таксама ў скрыпце знаходзяцца саркафагі, што былі знойдзены падчас раскопак. І сёння упершыню на тэлебачанні мы адкрыем адзін з іх, але ж трошкі пазней. Папярэджваем, гэта не для людзей з неўстойлівай псіхікай. Зацікавіліся? Запісвайце адрасы музеяў. Тураўскі краязнаўчы музей знаходзіцца па адрасе горад Тураў, вуліца Кірова, 21. Працуе музей з 9 да 18 гадзін, выхадны панядзелак. Філіял краязнаўчага музея, гістарычна-археалагічны комплекс «Старажытны Тураў» знаходзіцца на Замкавай гары. Працуе таксама з 9 да 18 гадзін усе дні, акрамя панядзелка. Як мы казалі раней, Тураўскі краязнаўчы музей – адзін з самых старых музеяў Гомельскай вобласці. Заснаваны ён быў яшчэ ў 1927 годзе на базе школьнага гуртка гісторыі і прыроды. Але ж у час Вялікай Айчыннай вайны музейная калекцыя была цалкам знішчана. Справай аднаўлення заняліся ў 1949 годзе. Тады рашэннем палескага аблвыканкама Тураўскі краязнаўчы музей быў адкрыты зноў. Сучасная калекцыя налічвае больш за 11 000 адзінак асноўнага фонду прадметаў археалогіі, этнаграфіі, дакументаў. На жаль, сёння захоўваць каштоўную калекцыю прыходзіцца не ў вельмі добрых умовах, бо абсталяванне музея ўжо састарэла. Апошні раз рамонт тут праводзіўся ў 1986 годзе. Таму супрацоўнікі і кіраўніцтва вельмі чакаюць аднаўлення экспазіцыі, якая зараз размяшчаецца ў 4 экспазіцыйных і адной выставачнай зале. Напрыклад, у зале археалогіі прадстаўленыя знаходкі перыяду неаліту, жалезнага веку і ранняга сярэднявечча. Гэта каменныя і крэмневыя прылады працы, кераміка, вырабы з жалеза і многае іншае. І вядома, тут можна дазнацца пра гісторыю старажытнага Турава. Гэты старажытны горад на зямлі дрыгавічоў упершыню згадваецца ў іпаціўскім летапісе пад 980 годам. Верагодна, што горад названы ад імя свайго заснавальніка, мясцовага дрыгавіцкага князя Тура. Не выключана, што сваю назву Тураў мог атрымаць і па імені паганскага бога Тура, альбо магутных жывёл Тураў, якія, як і зубры, вадзіліся ў гэтых лясах. Такім чынам, маецца некалькі версій пра паходжанне назвы горада, але адзінага даказанага меркавання няма. У сувязі з рознымі падзеямі звесткі пра Тураў у іпаціўскім летапісе сустракаюцца 29 разоў. Двойчы ён названы княствам і 4 разы воласцю.
Гэта сведчыць пра сталічны статус Турова, які быў цэнтрам княства. Тураўскае княства ахоплівала Слуцк, Нясвіж і Пінск. Тураўская зямля багатая на знаходкі. Таму экспазіцыя краязнаўчага музея папаўняецца амаль кожны тыдзень. Адна з апошніх знаходак – глінабітная печ 3-4 стагоддзяў нашай эры. Цікава, што ў цэнтры печы археолагі знайшлі так званы хлябец. Гэта керамічны выраб у выглядзе хлеба, які служыў паднашэннем аднаму з паганскіх багоў. У раздзеле этнаграфіі музея вы знойдзеце прадметы, якія характарызуюць матэрыяльную культуру беларускага Палесся 19-го, пачатку 20-го стагоддзяў. Саломапляценне, пляценне з лазы, традыцыйныя строі, прадметы хатняга побыту, прыстасаванні для рыбалоўства, ткацтва і многае іншае. А ў зале Вялікай Айчыннай вайны прадстаўлены фотаздымкі і дакументы, прысвечаныя тым, хто вызваляў тураў. А гэта і салдаты 18-го памежнага атрада, партызаны і іншыя народныя героі. Завяршае экспазіцыю музея зала прыроды, дзе прадстаўлены жывёльны і раслінны свет беларускага Палесся, а яго разнастайнасць здзіўляе. Напрыклад, у нацыянальным парку Прыпяцкі, які знаходзіцца побач з Туравам, жывуць 250 відаў птушак, 51 від млекакормячых, 7 відаў рэптылій, 11 відаў амфібій і 37 відаў рыб. Прычым многія з іх занесеныя ў чырвоную кнігу Рэспублікі Беларусь. Некаторыя рэдкія віды сустракаюцца толькі ў гэтых мясцінах і нідзе больш. А ў Тураве знаходзіцца незвычайны птушыны заказнік Тураўскі луг ці Тураўская балоння. Гэта адно з самых вялікіх месцаў міграцыі і гнездавання водна-балотных птушак у пойме Прыпяці. Асаблівую цікавасць ён мае ў вясновы перыяд, бо менавіта сюды прылятае гнездавацца вялізная колькасць кулікоў. У сярэднім на адным гектары можна налічыць каля 20-30 гнёздаў, а максімальная шчыльнасць гнездавання можа дасягаць 120 пар на гектар. Для параўнання, у найлепшых рэзерватах Вялікабрытаніі шчыльнасць гнездавання кулікоў складае 0,5 пар на гектар. Усяго ж на Тураўскім лузе гняздуецца каля 1000 пар водна-балотных птушак. На жаль, мы здымалі праграму ў жніўні, таму можам толькі ўявіць сабе гэтую незвычайную і прыгожую з'яву. А тым, хто цікавіцца птушкамі, раім прыехаць у Тураў у красавіку, бо тады вы зможаце пабачыць і гнездаванне, і нават паўдзельнічаць у свяце фэст кулікоў. З 1999 года у Тураве працуе адзіная ў Беларусі станцыя кальцавання птушак. Яна размешчана на ўскраіне горада і выходзіць на вялізны поплаў, дзе штогод гняздуюцца дзесяткі тысяч пералётных птушак. Каб прыцягнуць увагу да гэтага месца, у 2010 годзе у Тураве ўпершыню арганізавалі свята фэст кулікоў. Падчас свята навукоўцы, сярод іх супрацоўнікі навукова-практычнага цэнтра па біярэсурсах Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі і валанцёры адлоўліваюць птушак, абмяраюць і кальцуюць іх. Звесткі пра птушак запісваюць. Кожнае кальцо унікальнае. Па ім можна даведацца пра час і месца, дзе кальцавалі птушку. Дарэчы, у 2016 годзе навукоўцы адлавілі куліка, які быў акальцаваны ў Тураве 12 год таму. Гэта вельмі рэдкая з'ява, калі адна і тая ж птушка двойчы трапляе ў пастку. А ў цэнтры Турава нават усталявалі адзіны ў краіне помнік марадунцы. Гэта падвід кулікоў. Вось такая пашана тут да гэтых птушак, і не толькі да іх. Бачыце гэтага бусла, які так спакойна ходзіць па гарадскім тратуары і зусім не баіцца людзей. Кожны год адзін ці некалькі буслоў, часцей за ўсё гэта хворыя птушкі, якія не вытрымаюць доўгага пералёту, знаходзяць прытулак у каго-небудзь з мясцовых жыхароў. Тураўчане размяшчаюць іх у сваіх гаспадарчых пабудовах ды кормяць.
Дарэчы, нягледзячы на тое, што Тураў – гэта горад, урбаністычнай карціны вы тут не ўбачыце. Навокал толькі сельскія пейзажы. Як ні дзіўна, статус горада Тураў атрымаў у 2004 годзе не па колькасці насельніцтва, як гэта звычайна адбываецца, а па колькасці гістарычна-культурных каштоўнасцяў. У сучасным Тураве пражывае трошкі больш за 3000 чалавек, а для статусу горада патрэбна не менш за 6000. Але ж менавіта ў Тураве захаваліся найбольш шматлікія помнікі, прычым як хрысціянскай культуры, так і язычніцкія. Адзін з іх знаходзіцца на ўскраіне горада, на замкавай гары, дзе і быў заснаваны Тураў. Перад намі гістарычна-археалагічны комплекс «Старажытны Тураў», адзін з 5 рэалізаваных у краіне праектаў музеіфікацыі археалагічных помнікаў. Комплекс быў узведзены ў 2005 годзе да тысячагоддзя Тураўскай епархіі. І да рэлігіі гэты будынак мае непасрэднае дачыненне, бо ў ім зараз размешчаны падмурак царквы 12 стагоддзя. Знайшлі гэты артэфакт выпадкова ў 1961 годзе, калі капалі тут яму. А ўжо ў 1963 Акадэмія навук СССР арганізавала раскопкі тураўскай знаходкі. На жаль, у пісьмовых крыніцах не захавалася ніякай інфармацыі пра яе. Таму схаваная адна з гісторыя будаўніцтва храма, яго назва, імёны дойлідаў і дакладны час пабудовы. Але ж падмурак дапамог навукоўцам зразумець, як выглядала царква. На падставе археалагічных даследаванняў быў зроблены макет самога Турава 12 стагоддзя і царквы, якая, безумоўна, упрыгожвала горад. Гэта быў трохапсідны, трохнефны, шасцістоўпны храм, які ўваходзіў у лік самых буйных пабудоў ва ўсходняй Еўропе і саступаў па плошчы толькі Сафійскім саборам у Кіеве і Новгарадзе. Абудавалі храм з плінфы. Гэта тонкая абпаленая цэгла, шырыня якой часцей за ўсё была роўная даўжыні. Дарэчы, плінфа была распаўсюджана і ў старажытным Рыме. Сёння захаваліся толькі фрагменты сцен, зробленых з плінфы, якія дасягаюць паўметровай вышыні. Усе астатнія часткі будынка разбураныя. Чаму і калі гэта адбылося, адзінага адказу ў навукоўцаў няма. Ёсць версія, што прычынай разбурэння стаў землятрус, які адбыўся 3 мая 1230 года. Бо характар пашкоджання храма гаворыць аб раптоўным разбурэнні сцен, якія ў адзін момант перакуліліся і з вертыкальнага становішча занялі гарызантальнае. Пры гэтым захаваўся парадак цаглянай кладкі. Такое разбурэнне магчыма падчас стыхіі. Але ж землятрус не характэрная з'ява для Беларусі. Таму іншая група навукоўцаў распрацавала новую версію. Па іншай версіі, храм быў разбураны ў выніку будаўнічых пралікаў. Падмурак пры такой вялікай масе будынка быў слабы і недастаткова заглыблены ў пясчаны мацярык. Гэта можа сведчыць пра недахоп вопыту ў будаўнікоў. Хутчэй за ўсё, храм будавала не арцель грэчаскіх майстроў, а хутка сабраная брыгада будаўнікоў, якія не прайшлі ў поўнай меры школы храмавага будаўніцтва ў візантыйскіх дойлідаў. Майстры сярэдзіны і тым больш другой паловы 12 стагоддзя маглі б дапусціць такія памылкі. У выніку сцены царквы разарвалі скразныя расколіны, якія прайшлі праз падмурак на ўсю яго глыбіню. Храм разваліўся на ўсе 4 бакі. Але ж нешта цікавае ў падмурку царквы захавалася. Падчас раскопак археолагі знайшлі пахаванні ў шыферных і цагляных саркафагах. Шыфер або шыферны сланец – прыгожы, высакародны, цёмна-ружовага колеру камень, які здабывалі ў оўруцкіх кар'ерах, цяпер Жытомірская вобласць Украіны. Для сярэднявечча падобныя пахаванні былі статуснымі, так хавалі прадстаўнікоў эліты. На тэрыторыі Беларусі такія пахаванні вядомыя пакуль толькі ў Тураве. Першыя 3 шыферныя саркафагі былі знойдзены яшчэ ў 1963 годзе.
Усе пахаванні ў іх былі парушаныя, а адзін з саркафагаў быў запоўнены чалавечымі косткамі ад некалькіх шкілетаў. Потым падчас афіцыйнага адкрыцця экспазіцыі знайшлі яшчэ 2 саркафагі, але ўжо зробленыя з плінфы. У адным з іх быў пахаваны хлопчык, яго зараз даследуюць у Акадэміі навук. А побач больш вялікі саркафаг. І зараз упершыню на тэлебачанні мы пакажам, што ў ім знайшлі археолагі. Дзецям і людзям з няўстойлівай псіхікай лепш не глядзець. Гэта шкілет маладой жанчыны, якой па меркаванні навукоўцаў было 25-30 гадоў. Пры даследаванні антраполагі прыйшлі да высновы, што гэта жанчына нарадзілася і вырасла на Палесі, належыць да племені дрыгавічоў, паколькі мела тыповае для жыхароў Палеся захворванне – анемію. Яно праяўляецца спецыфічнымі нарастамі на ўнутранай паверхні вачніц. Пасля знаходкі было прынята рашэнне аб рэканструкцыі аблічча жанчыны. Вось так яна магла б выглядаць. Выразныя рысы твару, пухлыя губы, моцны падбародак. Усё гэта знешнія прыкметы дрыгавічоў. Нагадаем, што толькі гледачы нашай праграмы могуць так блізка разгледзець і пахаванні, і сам падмурак, бо турысты ў музеі робяць гэта з большай адлегласці. І толькі адзін дзень у годзе сцены царквы 12 стагоддзя выконваюць сваю непасрэдную функцыю. Адбываецца гэта 11 мая, у дзень памяці Кірылы Тураўскага. 11 мая ў Тураве адзначаюць дзень памяці Кірылы Тураўскага. У гэты дзень у экспазіцыі «Старажытны Тураў» ладзяць літургію. Святары праводзяць службу непасрэдна ў падмурку царквы 12 стагоддзя. Таму можна ўявіць, як гэта адбывалася ў даўніну. Пасля літургіі удзельнікі ідуць да помніка святому і робяць слаўленне. З года ў год у гэты дзень праваслаўныя хрысціяне успамінаюць жыццё біскупа, нашчадкі захоўваюць і шануюць памяць свяціцеля за яго духоўна-асветніцкую спадчыну. Помнік асветніку, багаслову, выдатнаму літаратурнаму дзеячу 12 стагоддзя Кірыле Тураўскаму знаходзіцца побач каля скрыпты на замкавай гары. Ён быў устаноўлены ў 1993 годзе. Аснова кампазіцыі манумента – крыж незвычайнай візантыйскай формы. З крыжам злучаная фігура Тураўскага. Ён выступае наперад, падняўшы галаву. Рукі сагнуты на ўзроўні грудзей. У левай кніга з крыжам на вокладцы. Жэст правай накіраваны на кнігу. Вакол галавы німб. Справа побач з кнігай надпіс «Святы Кірыл, біскуп Тураўскі». Вышыня помніка 7 метраў. І сёння гэта візітоўка горада. А сам Кірыла Тураўскі – сімвал таленту нашага народа. Кірыла Тураўскі – беларускі і ўсходнеславянскі рэлігійны дзеяч, багаслоў, пісьменнік. Яго свецкае імя, як і дакладныя даты нараджэння і смерці, невядомыя. Паходзіў з багатай сям'і, атрымаў выдатную багаслоўскую адукацыю. Акрамя таго, спецыяльна навучаўся красамоўству. Яшчэ пры жыцці яго празвалі «Златавустам». У 1123 годзе прыняў пострыг. Прыкладна з 1161 года тураўскі біскуп. Кірыла Тураўскі актыўна займаўся прапаведніцкай, палітычнай і літаратурнай дзейнасцю. Праславіўся як майстар прамоўніцкай прозы. Аўтар пропаведзяў, малітваў, павучанняў, канонаў. Захавалася каля 70 твораў. Многія з гэтых малітваў жывыя і гучаць на царкоўных службах нават сёння. Напрыканцы жыцця Кірыла Тураўскі пакінуў епіскапскую кафедру і пайшоў у Барысаглебскі манастыр, дзе працягваў літаратурную дзейнасць. Там жа ён і быў пахаваны. Сёння на месцы былога манастыра знаходзяцца барысаглебскія могілкі. І гэта месца паломніцтва для вернікаў, бо тут з зямлі растуць каменныя крыжы, якія, па словах відавочцаў, здольныя вылечыць ад цяжкіх хвароб. З'яўленне гэтага крыжа звязваюць з іменем аднаго з тураўскіх святых, блажэннага Марціна, які служыў кухарам у мясцовых епіскапаў. А ў старасці вельмі моцна захварэў і стаў пустэльнікам Барысаглебскага манастыра.
Там яму паказаліся святыя Барыс і Глеб, і пасля гэтага Марцін ачуняў і нават стаў лячыць іншых людзей. А перад смерцю святы пакінуў тураўчанам запавет: «І магілу маю страціце, але я праз стагоддзі пакажу, дзе ляжу, і служыць буду». Таму лічыцца, што камень і расце на месцы, дзе пахаваны святы Марцін. Скептыкі, вядома, гавораць, што камень не расце, а проста выштурхваецца з зямлі з-за перападу тэмпературы, вільготнасці і іншых прычын. Але ніхто пакуль не можа растлумачыць, чаму крыж расце ўшыр. Напрыклад, калі 10 гадоў таму яго шырыня складала 28 сантыметраў, то сёння усе 34. А калі растлумачыць нельга, значыць, гэта цуд. Так успрымаюць тураўскія крыжы тыя, хто прыязджае сюды, каб пазбавіцца ад хваробы. Галоўнае, трэба верыць, кажуць яны. Без веры крыж не дапаможа. Дарэчы, у гэтым годзе на барысаглебскіх могілках з'явіўся яшчэ адзін крыж. Ён пакуль маленькі. Напэўна, падрасце. Будзем сачыць. А таксама за сапраўдным цудам можна сачыць у капліцы, якая знаходзіцца на гэтых жа могілках. Некалькі гадоў таму сюды з суседняй вёскі прывезлі ікону Казанскай Божай Маці. Але яна была зафарбавана чорнай фарбай, а гаспадыня нават і не ведала, што гэта ікона, і выкарыстоўвала яе як звычайную падстаўку пад чыгунок. Але ж аднойчы жанчына заўважыла, што на падстаўцы з'явіўся незвычайны фрагмент. Гэта было вока Маці Божай. Ікону прывезлі ў Тураў. Яна пачала аднаўляцца і нават міратачыць. Таму сёння ў яе просяць здароўя цялеснага і духоўнага. Дарэчы, цуд праяўлення іконы адбываецца і ў Тураўскай царкве ўсіх святых. Гэта помнік драўлянай народнай творчасці, які быў пабудаваны ў 1810 годзе. Як гэта не дзіўна, драўляная царква не пацярпела ад агню шматлікіх войнаў і рэвалюцый, але ж была зачынена ў 1940 годзе. Тады яе перарабілі ў сельскагаспадарчы склад. І толькі ў 1992 ёй быў нададзены статус кафедральнага сабора Тураўскай епархіі. У храме знаходзіцца мноства старадаўніх абразоў. Некаторыя з іх да нядаўняга часу былі зусім цёмнымі. Напрыклад, адна з такіх ікон выкарыстоўвалася як дзверы. Нагадаем, што тут быў склад. Сёння на гэтых дзвярах прыступае вобраз анёла-ахоўніка. У царкве вы знойдзеце яшчэ адзін каменны крыж. Па легендзе, такія крыжы плылі ў Тураў па Дняпры і Прыпяці ў 988 годзе. Гэта год хрышчэння Русі. Рухаліся крыжы супраць плыні сілай Божай, як благаславення Тураву, які тады прымаў хрысціянства. Сёння шматлікія паломнікі прыязджаюць у храм, каб дакрануцца да крыжа і таксама атрымаць благаславення. Зрабіць гэта можна і ў Тураўскім кафедральным саборы, які быў пабудаваны ў гонар тураўскіх святых Лаўрэнція і Кірылы. У лістападзе 2009 года патрыярх Кірыл благаславіў будаўніцтва новага храма ў Тураве. 11 мая 2010 года мітрапалітам мінскім і слуцкім Філарэтам быў закладзены першы камень у падмурак будучага сабора. 11 мая 2013 года, у дзень памяці свяціцеля Кірылы, біскупа Тураўскага, адбылося асвячэнне кафедральнага сабора ў гонар свяціцеляў Кірылы і Лаўрэнція Тураўскіх. Першая служба ў новым храме адбылася на свята Вялікадня 4 мая 2014 года. На саборнай плошчы храма усталяваны адзін з вялікіх каменных крыжоў, якія прыплылі па Прыпяці супраць плыні. Цудадзейныя яны ці не, гэта вялікае пытанне. Дакладна тое, што сёння крыжы – сімвалы хрысціянскай веры. Што да самога храма, то яго званіца і саборная плошча задуманы і пабудаваны ў традыцыях старажытна-рускага дойлідства. Купал сабора накіроўваецца высока ў неба і ўзвышаецца над старажытным горадам.
Здаецца, што скрозь новыя сцены праступаюць рысы разбуранага ў далёкім мінулым тураўскага храма. А сам горад сёння развіваецца і перш за ўсё у турыстычным накірунку. Тут будуюцца новыя гатэлі і цэлыя комплексы для адпачынку, дзе можна павудзіць, схадзіць у лазню, адзначыць свята і нават падзівіцца на верблюдаў. Так, у Тураве ёсць верблюды. Госці з Казахстана прыехалі ў беларускае Палессе год таму і пасяліліся ў адным з турыстычных комплексаў. Адчуваюць яны сябе вельмі добра і нават павялічылі сваю колькасць. Таму Тураў можна назваць месцам, дзе кожны знойдзе сабе адпачынак. Але ж мы прапануем перш-наперш наведаць тураўскі краязнаўчы музей і яго філіял, экспазіцыю старажытны Тураў. Бо толькі калі ведаць сваю гісторыю, можна будаваць сваю будучыню. А гісторыя Турава вельмі цікавая. Прыязджайце і пераканайцеся ў гэтым самі.